яна рэдка бывае прамой, часам робіць непрадказальныя павароты, мудрагеліста пляце ўзор лёсу. Яго перыпетыі, адкрыцці і проста жыццё вельмі і не зусім вядомых людзей, якіх смела можна назваць нашымі. У праграме «Лінія лёсу». Ён 20 гадоў быў рэктарам акадэміі музыкі, амаль 50 кіраваў адным аркестрам. Паставіў дзясяткі праграм, даў сотні канцэрту, аб'ездзіў з гастролямі многія краіны. Дзякуючы яму вярнуліся з нябыту рок-паэма «Гусляр» і рок-опера «Песня пра долю». Беларускі дырыжор, педагог, народны артыст Міхаіл Казінец і яго «Лінія лёсу». Мяне завуць Аляна Давыдова. Прывітанне. «Лінія лёсу». Роман з музыкай здарыўся яшчэ ў маім вясковым дзяцінстве на Вілейшчыне, калі я гадоў 8 узяў гармонік, распавядаў Міхаіл Казінец. Нарадзіўся ён 18 мая 1938 у вёсцы Цынцавічы. Дзед яго добра іграў на скрыпцы, мама выдатна спявала беларускія народныя песні. Пасля 7 класа ў роднай вёсцы Міхаіл пайшоў вучыцца ў вілейскую сярэднюю школу, адначасова ў музычную, а далей – кансерваторыя. У 1965 ён атрымаў вышэйшую адукацыю па класе баяна. Падчас вучобы захапіўся дырыжыраваннем. У 72-м Міхаіл Казінец прыйшоў у народны аркестр. Яго запрасіў сам Іосіф Жыновіч. Нешта хлопец прадырыжыраваў і па ўспамінах зразумеў, што не, трэба яшчэ вучыцца. Не хапае адукацыі і ўзроўню падрыхтоўкі, каб стаяць за пультам. Паступіў на оперна-сімфанічнае дырыжыраванне, але паралельна працаваў у аркестры. Калі Іосіф Іосіфавіч Жыновіч захварэў і памёр, не адразу, але Міхаіл Казінец стаў галоўным дырыжорам народных аркестра у 75-м і быў ім 47 гадоў. Гэта рэдкасць і ўнікальны выпадак так доўга трымаць калектыў. І тут была добрая атмасфера, мікраклімат, абсалютная заслуга ў гэтым Міхаіла Антонавіча, лічыць лектар музыказнаўца нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра імя Жыновіча Вольга Брылон. Яго якасці, канешне, вось чалавечы перш за ўсё, яны паўплывалі на тое, што не чалавечы і прафесійны, канешне ж, яго якасць была галоўная, што ён усё жыццё вучыўся. Ён не саромеўся ніколі прызнаваць, што нешта ён, можа, не ведае, нешта ён недзе упусціў у сваёй адукацыі. Пры ім аркестр развіваўся, ішоў на эксперыменты, не баяўся рызыкаваць. Міхаіл Казінец зрабіў вялікі ўклад у развіццё беларускай акадэмічнай музыкі. Ён замаўляў кампазітарам творы. У 80-е гады, калі, ну, у 70-е, канечне, у 80-е, калі беларускі кампазітары проста пайшлі ў наш аркестр, і якія таксама постаці, і Глебаў, і Мдзівані, і Смольскі, стваралі для нашага аркестра, і Рашчынскі, Ермачэнкаў, і такія магутныя, цудоўныя творы, якія зараз у рэпертуары, гэта ўсё з яго падачы, з яго лёгкай рукі. Таму што ўсё, што звязана з беларускасцю, яго вельмі заўсёды хвалявала. Ён як рэктар акадэміі музыкі адкрыў кафедру беларускай музыкі, акумуліраваў даследаванні яе гісторыі, творчасці сучасных айчынных кампазітараў. Ён сам сябраваў з многімі, ёсць і фотаздымкі, дзе ён з Багатыровым поруч, і з Вагнерам Генрыхам нашым поруч, і з усімі кампазітарамі. Яны таксама яго вельмі шанавалі вось за тое, што ён так ставіўся з вялікім імпэтам і павагай да беларускай музыкі. Лінія лёсу. Знайсці сябе. У яго нешта ў натуры нават было. І многія заўважалі, што ён потым ужо стал ім зросці. Ён стаў нават больш прыгажэйшы. Ён быў такі седавласы. Ён быў такі прыгожы, калі ён ішоў проста па вуліцы ці там па калідоры недзе, ці калі ён да пульту становіўся. Гэта была асалоду проста яго бачыць. Яго нетаропкія такія рукі, разважлівы такую паходку нетаропку. Сёння з лектарам музыказнаўца і нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра імя Жыновіча Вольгай Брылон узгадваем дырыжора, педагога, народнага артыста краіны Міхаіла Казінца. Ён быў мудрым чалавекам і вельмі добрым арганізатарам. Любіў і адчуваў людзей. У яго вачах было столькі святла і цеплыні, што, здаецца, маглі сагрэцца ўсе, хто побач. А яшчэ вочы гарэлі любімай справай
і музикай. Коли він вже загорався, все, він вже такі, одразу треба було йому все предоставити, там, значить, ніякі розпрацівки. Ось він задумав нічто, сам телефонує, йому треба, значить, розвідатися, що є у композитора там з інструментальним. Я пам'ятаю, останній проєкт, він, ось, до речі, не здолів, він вже захворив, не здолів його реалізувати, він не мог супокоїтися. Дунаєвський плюс Дунаєвський. Ну і ось я узнала номер телефону Максима Дунаєвського, йому телефонувала, питала, що є там інструментальні музики, вже пісеньку основну. По просьбі Михайла Антоновича. Коли Михайло Казінец нешта задумував, то його нельга було спинити. Він йшов прямою дорогою до своєї мети. Ось таким чином він і шмат творів буйних форм. Розумієте, гэта ж не формат, гэта не комерційна музика. А він як творця тут у філармонії, як чоловік такий господарчий, вже розумів, що треба, каби і окупалися проєкти. Але він, ось як у пісні співається, пам'ятаєте, ви полагаєте, все це буде носитися? Я полагаю, що все це слідує. Ось он это робил, потому что он разумел, что такие проекты, и они рухают всю культуру наперед. И он, как такая постать, стоял, как особо национального масштаба у культуры Беларуси. Маэстро вывел коллектив на вельми высокий мастацкий узровень. Под его кіраўніцтвам подрыхтавалі сотни концертных программ, выканалі шматлікія прэм'еры беларускіх твораў, поставілі концерты, спектаклі. Менавіта дзякуючы Михайлу Казінцу і яго інтарэсу да творчасці песняроў, у 2010-м народны аркестр імя Шановіча адрадзіў рок-паэму Ігара Лучанка і Уладзіміра Мулявіна «Гусляр», у 2012-м рок-оперу Мулявіна «Песня про долю». Лінія лёсу. Як на далоні. Свой жыццёвы настрой ён вызначаў так: калі нешта не атрымалася, патрэбны час, каб гэта ператрываць, а не адчайвацца. Нешта атрымалася, таксама перажыві гэта спакойна. Калі вельмі ўжо добра, мяне гэта пужае. Чакаеш чорнай паласы. Сёння пра лінію лёсу аўтара гэтых слоў выдатнага беларускага дырыжора Михаіла Казінца. 18 мая яму магло б споўніцца 85, расказвае лектар, музыказнаўца Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра імя Шановіча Вольга Прылон. Пры жыцці Михаіла Антоновича мы ведалі заўсёды: май — гэта абавязкова канцэрт у Вілейцы. Да, свайго дня нараджэння, можа гэта юбілей ці проста такая не юбілейная дата, мы заўсёды ездзілі ў Вілейку. Мы паказвалі ў Вілейцы все свои самые лепшие буйные и буйные программы концертные. Про коперу «Песни про долю» мы показывали. Шмат концертных программ. И там его земляки завсюди його шанували. Ми гэта бачили, з якими вачима яны глядзелі на його. Як яны виходзілі на сцену, што яны гаварілі яму. Нават тыя людзі, зараз ужо таксама ветераны, якія з ім у школі яшчэ музычнай вучыліся. Михайла Антоновича не стало у снежні 2021-го, але яго справа працягваецца. А вось ужо ў маі 22-го года ў Вілейцы школа мастацтва ў Вілейскай, якую калісьці скончыў, у 54-м годзе скончыў Михаіл Антонович, цяпер яна носіць яго імя. І мы тады таксама прыязджалі з канцэртам, вось першы раз яго памяці канцэрт быў, калі вось ён упершыню з намі не паехаў сам. Лінія лёсу. Людзі не паміраюць, яны застаюцца ў памяці тых, хто быў побач ці быў знаёмы, яны працягваюцца ў нашчадках. Людзі не паміраюць, яны жывуць у фотаздымках, сваіх словах, учынках, дасягненнях, у слядах, якія пакінулі на гэтай зямлі. Людзі не паміраюць, яны назаўсёды ў сэрцах іншых, а музыканты яшчэ ў кожнай ноце твораў, што выконвалі, якімі гарэлі і жылі. Михаіл Антонавіч Казінец унікальны. Ён прайшоў жыццёвы шлях, які паўтарыць фактычна немагчыма. Чалавек, які нарадзіўся ў невялікай вёсцы, у выніку дасягнуў вышынь. Ён быў чалавекам з вельмі светлай душой і чалавекам эпохай. Сапраўдны беларус, працаўнік, вялікі мастак, асоба нацыянальнага маштабу ў гісторыі краіны. Наш Михаіл Казінец. А на сёння ўсё. До сустрэчы. Лінія лёсу.